Колькі разоў схлусіў Лукашенка ў размове з расійскім прапагандысцкім каналам Russia Today. Колькі беларусы, на думку ўладаў, мусяць плаціць за ацяпленне. А таксама, як беларускі акцыяніст чарговы раз разыграў расійскіх настаўнікаў у сённяшнім аб'ектыве. Вітаю, з вами Віталь Бабін. Пачынаем тыдзень разам з Белсатам. Фальшаваў, то не фальшаваў. Лукашенка чарговы раз змяняе ўласныя паказанні адносна таго, наколькі сумленна праходзяць выбары ў Беларусі. У новым інтэрв'ю Russia Today ён заявіў: «Я катэгарычна не згодны з тым, што я сфальсіфікаваў выбары і захапіў уладу». Дык калі ж ён кажа праўду і калі хлусіць, разбіраўся Валера Руселік. Нават амерыканцы, маўляў, ведаюць, што Лукашенку падтрымлівае большасць беларусаў, а таму і вядуць з ім перамовы. У інтэрв'ю прапагандысцкаму тэлеканалу Russia Today дыктатар чарговы раз адказаў на абвінавачванні ў фальсификации вынікаў выборов. То, что на всех выборах я побеждал, это точно. 1,5–2% или 0,5%, если там в 85 или 7% что-то было, я об этом даже не знаю. Но выборы проводят конкретные люди. И я так думал, что, может быть, где-то кто-то там схимичил на 0,5%. Не 87%, не 85%, будет 84%. Что это меняет? Если говорить о выборах. Для меня это важно, потому что за процентами стоят конкретные люди. Поэтому я категорически не согласен с утверждением, что я фальсифицировал выборы и захватил власть. Вось толькі выходзіць, катэгарычна не пагаджаецца Лукашенко, у тым ліку з самим собою. Да, мы последние выборы фальсифицировали, я уже западникам это говорил. За президента Лукашенко проголосовало 93,5%. 93,5%. Но говорят, это не европейский показатель. Мы сделали 86%. Цікава, што ў 2020 годзе, калі беларусы масава абурыліся якраз такі маштабнымі фальсифікацыямі выбараў, тое, што Лукашенко не перамог, прызнавалі нават ягоныя служкі. Я в эту избирательную кампанию абсолютно осознанно проголосовал за главу государства, действующего Александра Анатольевича Лукашенко. Объясняю почему. Нет, я осознанно это сделал, потому что я оцениваю действия человека. Я это сделал, проголосовал, но я признаю, что он их не выиграл. Дык калі ж Лукашенко хлусіць, калі прызнаецца ў фальсифікацыях, альбо калі адмаўляе іх. Гаворка ідзе не толькі пра тое, як падлічваюцца галасы. То бок фальсифікацыі былі і ў 2020 і до і пасля былі не толькі на этапе падліку галасоў. Гэта і недопуск незалежных кандыдатаў. Гэта парушэнне фальсифікацыі на выбарах, так? Гэта і ціск на назіральнікаў і недопуск назіральнікаў. Гэта і ціск на чальцоў камісіі і тое, як фармуюцца чальцы камісіі. Гэта таксама важна. То бок уся сістэма гэта скрозь фальсифікацыі выбараў і іх вынікаў. Што ж непасрэдна да падліку галасоў, то ў тым жа 2020-м сумленныя людзі сабралі больш за 1500 фотаздымкаў пратаколаў участковых камісіяў, а таксама запусцілі платформу «Голаса», на якой больш за 1 мільён выбарцаў зафіксавалі свае галасы. Сабраныя тады звесткі сведчылі: Лукашенко разгромна прайграў выбары 2020 года і чарговы раз пайшоў на маштабныя фальсифікацыі. Валер Руселік, Белсат. Імаверны канфлікт з Беларусю для заходніх суседзяў будзе азначаць сутыкненне і з Расіяй. Пра гэта Лукашенко сказаў у тым жа інтэрв'ю Russia Today. Маўляў, страта Беларусі для Масквы непрымальная. Також ён заявіў, што ў выпадку агрэсіі Менск гатовы выкарыстоўваць увесь даступны арсенал. Праўда, тут жа робіць рэмарку, маўляў, адразу ядравай зброі мы ў адказ біць не будзем, дастаткова іншай зброі. Пры этом Лукашенко сцвярджае, што Беларусь не плануе нападаць на Польшу, краіны Балты ды Украіну.
Днямі Владимир Зеленскі заявіў, што Расія можа зноў спрабаваць уцягнуць Беларусь у вайну супраць Украіны, ды папярэдзіў рэжым Лукашэнкі пра гатовасць Украіны абараняць сваю зямлю і незалежнасць. Таксама экс-міністр замежных спраў Украіны Дмітро Кулеба адзначыў прыкметы падрыхтоўкі да магчымай эскалацыі на беларускай тэрыторыі. Збройныя сілы Украіны тым часам нанеслі новы удар па нафтаперапрацоўчым заводзе і порце ў расійскім Туапсе на Чарнаморскім узбярэжжы. На кадрах відавочцаў бачныя наступствы. Адразу пасля атакі на прадпрыемстве ўзнік маштабны пажар. Кропак узгарання было як мінімум 11. Гэта ўжо другі удар па гэтым аб'екце за апошнія дні. Папярэдняя атака адбылася ў ноч на 16 красавіка. Пасля яе таксама быў моцны пажар, якому далі рады толькі ўчора. НПЗ ў Туапсе – частка буйнога лагістычнага комплексу з марскім тэрміналам, праз які ідзе экспорт нафтапрадуктаў. На парламенцкіх выбарах у Балгарыі перамагла кааліцыя «Прагрэсіўная Балгарыя» на чале з былым прэзідэнтам Руменам Радэвам, які выступае за збліжэнне з Масквой і крытыкуе падтрыманне Украіны. Паводле ЦВК кааліцыя набрала 45% галасоў, гэта ў 3 разы больш за галоўных канкурэнтаў з праеўрапейскага блоку «Працягваем перамены. Дэмакратычная Балгарыя». Правацэнтрысцкі блок ГЕРБ СДС на 3-м месцы. У парламент таксама праходзяць «Рух за правы і свабоды», сацыялісты і радыкальная прарасійская партыя «Адраджэнне». Такім чынам, кааліцыя «Прагрэсіўная Балгарыя» атрымлівае большасць у парламенце. Па выніках выбараў Румен Радыў заявіў, што Балгарыя прыкладзе намаганні, каб працягнуць свой еўрапейскі шлях, аднак, маўляў, моцнай Еўропе і Балгарыі патрэбныя крытычнае мысленне і прагматызм. Пастаўкі беларускага калію ў Кітай працягнулі ў сакавіку свой рост. З пачатку гэтага года Беларусь прадала ў паднябесную калію больш чым на $400 мільёнаў. Гэта на 71% вышэй, чым за аналагічны леташні перыяд. Кітай актыўна закупляе калій і ў іншых краінаў Расіі, Канады, Ізраілю. Імпарт з Лаосу ўвогуле павялічыўся ў дзесяткі разоў. Такі вялікі попыт выклікаў падвышэнне цэнаў на калійныя ўгнаенні. Агулам імпарт тавараў з Беларусі ў КНДР павялічыўся сёлета амаль на 18%. На траціну за 4 гады вырас сабекошт ацяплення для насельніцтва. Вынікае з інтэрв'ю міністра жыллёва-камунальнай гаспадаркі прапагандыстам. Геннадзь Трубіла адмаўляе зношанасць цепласетак і падкрэслівае высокую ролю дзяржавы ў аплаце самых дарагіх камунальных паслуг для насельніцтва. Ці ўсё гэта праўда, высвятляла Юлія Цяльпук. На дарозе, як у лазні. Гэтак тыпова выглядае рамонт цепласетак пасля зімовай аварыі. 15 гадоў таму цеплавыя страты складалі 20%, цяпер 8%. Пахваліўся міністр ЖКГ ў адказе на пытанне прапагандысткі пра якасць айчыннай цепласеткі і кошты рамонтаў, якія перакладаюцца на насельніцтва. Себестоимость одной гигакалории на сегодняшний день составляет порядка 180 рублей. А население за одну гигакалорию платит 29, по-моему, сейчас, или 24 рубля. Поэтому есть бюджетная субсидия. Сабекошт поўнага тарыфу вырас на 35% цягам 4 гадоў. У 2022 годзе поўны тарыф каштаваў 132 рублі, і ўлады казалі, што насельніцтва аплочвае 5-ю яго частку. Атрымліваецца, цяпер аплочваюць толькі 15% ад названых 180 рублёў. Это в основном залежыць ад кошту газа. Цікавы момант. Кошты газа, па якіх мы купляем газ у Расіі, яны з 22 году не змяніліся. Як былі, так і засталіся. А спажыўцам у Беларусі беларуская дзяржава прадае гэты газ зусім па другіх коштах. І гэты кошт, ён залежыць ад таго, што гэта за спажывец. Расійскі газ для Беларусі каштуе $128,5 за 1000 кубаметраў. Гэта ў пачатку года складала 410 беларускіх рублёў. Цеплаэнергетыцы дзяржава прадае газ у сярэднім па 600 рублёў за кубаметр. Далічваем энергію для помпаў, рамонт сетак, страты цяпла ў трубах, амартызацыю абсталявання і заробкі працаўнікам.
Рэальны сабекошт цеплаэнергіі павінен быць каля 140 рублёў за гігакалорыю. Міністр, аднак, назваў суму 180 рублёў. Магчыма, што больш выдаткаў цягнуць састарэлыя кацельні і цепласеткі, адкуль большыя страты цяпла, даражэйшы рамонт і замена абсталявання. Апроч цеплаэнергіі дзяржава моцна субсідуе капітальны рамонт жылых дамоў, заявіў міністр. 500 мільёнаў штогод пералічвае насельніцтва, яшчэ 850 мільёнаў ідзе з бюджэту. Пытанне, чаму аварыйныя дамы чакаюць давядзення да ладу дзясяткамі гадоў. Гэта капітальныя інвестыцыі ў сістэму ЖКХ. Людзі як бы пазычаюць грошы ў сістэме жылічна-камунальнай гаспадарцы. Вашая справа, як вы гэтымі грошамі будзеце распараджацца. Вашая справа, чаму тое, што людзі атлічалі 30 гадоў таму, вы не змаглі укласці неяк эфектыўна зарабіць на гэтым, і чаму гэтыя грошы ператварыліся зараз у нішто. Капрамонты – гэта таксама крыніца карупцыйных схемаў. Камітэт дзяржкантролю злавіў чарговую групу чыноўнікаў і бізнэсоўцаў, якія закупалі матэрыялы і паслугі не на карысць жыхарам рамантаваных дамоў. Юлія Цельпук, Белсат. Саботаж дзяржаўнай палітыкі і разбурэнне адукацыі з такімі рэзкімі заявамі звярнуўся да Лукашэнкі старэйшы выкладчык БДУИР Дмітрый Аношка. Ён заявіў, што ў гэтай ВНУ інтарэсы асобных студэнтаў і справаздачнасць рэктарату зрабіліся вышэйшымі за закон і якасць ведаў. Маўляў, студэнтам незаконна прызначаюць дадатковыя спробы пераздачаў, а адзнакі могуць фальсификоваться у дистанционном формате. Я прошу вас взять под личный контроль происходящее в БГУИРе, обеспечить, наконец, проверки по всем изложенным фактам и, наверное, самое главное, вернуть студентам преподавателя, которому не все равно. Аношка сцвярджае, што ягоны подпіс на дакументах падрабілі. З гэтай нагоды ён нават выклікаў міліцыю. Акрамя таго, выкладчык заяўляе пра скарачэнне лабараторных заняткаў на палову і называе гэта імітацыяй навучання. Спробы звярнуцца ў адміністрацыю, пракуратуру і Міністэрства адукацыі в выніку не далі. За поўную стаўку ў лістападзе яму налічылі ўсяго 87 рублёў. Пры тым, што ягоныя распрацоўкі, кажа ён, выкарыстоўваюцца ў сферы грамадскай бяспекі і энергетыкі па ўсёй краіне. Аношка мяркуе, што гэткім чынам яго выціскаюць з універсітэту за прынцыповую пазіцыю. Лісты ад імя чыноўнікаў даслаў расейскім настаўнікам беларускі акцыяніст Уладзіслаў Бохан. А ў іх патрабаванне правесці, цытата, патрыятычную акцыю, а менавіта прачытаць тэкст пра злую варожую краіну. Закавырка ў тым, што тэкст напісаны на падставе прамовы Адольфа Гітлера пра тагачасных ворагаў Трэцяга рэйху. Дэталі ў Аліны Скрабуновай. Киевский режим лишь увеличил масштабы преследования русскоязычного населения. На территории Украины были открыты биолаборатории. При посредническом участии стран НАТО начинаются изучение спутникового излучения. Гэтак сама таго не усведамляючы, настаўніца Паўлаўскай сярэдняй школы паўтарыла наратывы Адольфа Гітлера. Такія самыя відэазвароты на загад беларускага акцыяніста запісалі прадстаўнікі яшчэ 7 расійскіх школаў. Пры дапамозе гэткіх акцыяў у межах праекту «Трыумф молі» Уладзіслаў Бохан даследуе ступень фашизации российского громадства. То есть они так или иначе несут ответственность, потому что она наступает вне зависимости от того, осознают люди это или нет. Последствия так или иначе случаются. И здесь, в принципе, важен, собственно, результат. Какая разница на выходе, кто фальсифицировал выборы? Учительница, которая это делала за идею, или на которую надавили, и она это сделала, скажем так, как подневольный человек. Падчас гэткіх акцыяў Бохан ужо змог пацвердзіць 12 з 14 прыкметаў фашызму, якія калісьці апісаў італьянскі пісьменнік Умберто Эко. Гэтым разам ён скарыстаў вобраз адначасова моцнага і слабога ворага, і расійскія настаўнікі паўтарылі наратывы. Сегодня мы все солдаты российского государства. На всех нас формы, которые мы не снимем, пока не будет одержана победа. Ці магчыма зладзіць такую самую акцыю з беларускімі педагогамі? Уладзіслаў Бохан, як былы беларускі настаўнік, думае, што гэта было б цяжэй, чым у Расіі.
указ был или декрет, не помню уже, Министерства образования по поводу бюрократизации. То есть там они сугубо сейчас следуют плану, который представлен в начале года. Если что-то туда вклинивается, это обязательно будет верифицироваться, согласовываться и так далее. Поэтому чисто технически система меня оттуда, скажем так, выдавила. Паглядзець гэты ды іншыя эксперыменты Уладзіслава Бохана цалкам можна на ягоным YouTube-канале Б-Інфо. Аліна Скрыбунова, Белсат. Аднаўленне дому на вуліцы Косарава ў Гомлі плануюць завяршыць ужо ў наступным месяцы. Пра гэта паведамілі ў эфіры мясцовага каналу. Цяпер на аб'екце мантуюць новыя панэлі і пліты перакрыцця. У дом праектавалі яшчэ у 80-е гады. Таму на гомельскім домабудаўнічым камбінаце давялося фактычна пераналаджваць вытворчасць. Адну панель вырабляюць каля сотняў, і перад выкарыстаннем яна праходзіць выпрабаванне і сертыфікацыю. Летась у сярэдзіне снежня, паводле версіі ўладаў, у доме адбыўся выбух газапаветранай сумесі. Частка перакрыццяў абрынулася, у выніку загінула жанчына. Наперададні радаўніцы ізноў больш актыўна паўстае дыскусія пра выкарыстанне пластыкавых кветак. З 2024-га вытворцы і прадаўцы плоцяць за іхную утылізацыю. Гэта быў першы крок у барацьбе з пластыкам. Цяпер жа ўлады хочуць увесці новую захаду, цалкам забараніць штучныя кветкі. Пра прычыны распавядзе Наста Печанькова. Пластикавыя кветкі – звыклы сімвал радаўніцы, але ў хуткім часе яны могуць знікнуць. Міністэрства прыроды плануе забараніць вырабы, якія цяжка утылізуюцца, у тым ліку і штучныя кветкі. Паступова гэты пластик раскладаецца, фарба змываецца, і ўсё гэта паступова трапляе ў глебу, у ваду, у паветра. Штогод у Беларусі фіксуюць больш за 400 тысяч тонн пластикавых адкідаў. З іх 10 тысяч тонн штучныя кветкі. На першы погляд няшмат, аднак праблема ў тым, што на адрозненне ад, напрыклад, бутэлек, кветкі і вянкі не палягаюць утылізацыі. Тэрмін раскладання гэтых вырабаў можа складаць ад 100 до 500 гадоў. А калі іх нават адпраўляць на палігон, што звычайна і робіцца, то іх там проста спальваюць у печы, і потым у паветра могуць трапляць цяжкія металы, дыяксіны. Гэта ўсё шкодзіць людзям, навакольнаму асяроддзю. Паводле Менскага гарадскога камітэту прыродных рэсурсаў, штогод напярэдадні радаўніцы на могілках застаецца каля 1 мільёна штучных кветак. Экалагічнай заменай і можа стаць газонная трава, мох, вечназялёныя хвойныя кусты ці дрэвы. При захоронении близких родственников в основном используется цветочная продукция из искусственных цветов. Но есть единичные случаи, когда граждане просят исключительно живые цветы. З кветкамі ці без усяго на радаўніцаў да магілаў памерлых прыходзіць каля 1,5 мільёна беларусаў. У сталіцы да калодзішчынскіх, паўночных, лясных і міханавіцкіх могілак запусцілі дадатковы транспорт. В день поминовения усопших в Радоницу проезд на кладбище бесплатный. И в этот день, как правило, очень большой поток машин. Мы привлекаем на данное мероприятие органы внутренних дел, службы госавтоінспекцыі. Іншая сітуацыя ў рэгіёнах. Напрыклад, на Віцебшчыне ў вёсцы Раніна доступ да могілак аказаўся заблакаваны. У роліку ў тык-току мясцовыя жыхары распавялі, што дарогу да месца спачыну пашкодзіла тэхніка мясцовага сельгаспрадпрыемства Рудакова. У каментарах да відэа карыстальнікі назвалі яшчэ самым меней 11 вёсак з аналагічнай сітуацыяй. Такая ж ситуация и у Талачынскім районе. Аболецкі сельскі совет, вёска Замошша. Поле пераворваюць, немагчыма даехаць. У Суйкаве тое ж самае. Ніхто не робіць дарогу да могілак. Поўзаем праз палі пешшу. Пра асаблівыя правілы заезду на могілкі ў памежных, а таксама ў чарнобыльскай зонах распавялі ў памежным камітэце. Як беларусы, так і замежнікі мусяць мець пры сабе пашпарт, дакументы на аўта, а таксама спецыяльны пропуск, выдадзены праз партал «Э-паслуга». Наста Печанькова, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё, і больш навінаў шукайце ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Тым часам інфармацыйны вечар у нас працягваецца, і спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай.
Вітаю спадарства. Сёння зазірнём на першую публічную сустрэчу з нобелеўскім лаўрэатам Алесем Бяляцкім пасля ягонага вызвалення з беларускай турмы. Прааналізуем таксама, ці сапраўды Лукашенко рыхтуе Беларусь да вайны. У госці завітаюць грамадска-палітычныя і вайсковыя дзеячы Мікіта Забуга і Геннадзь Манько, а таксама эксклюзіўны адказ беларускай актывісткі з Бельгіі Галіны Мацюшынай на абвінавачванні яе ў супрацы з расійскімі спецслужбамі. Заставайцеся з намі. Заставайтеся з намі і галасуйце ў нашым ананімным апытанні на YouTube-канале Белсат Ньюс, а пра вынікі ўжо неўзабаве. Студыя Белсат, Юлія Лабанова, Віталь Бабін. Працуем у жывым эфіры і сёння пытаемся у вас, спадарства, ці рыхтуецца Беларусь да вайны ў сувязі з новымі заявамі прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага, а таксама былога міністра замежных справаў Дмытро Кулэбы, якія бачаць у нарастаючай эскалацыі на мяжы з Украінаю нейкія прычыны да таго, што Беларусь можа рыхтавацца да гэтага. Сігналы для хвалявання. Так, абавязкова пра гэта празмаўляем з нашымі госцямі ўжо неўзабаве. А пакуль спадарства прымаеце ўдзел у апытанні, галасуйце. Нагадаю, што гэта ананімна і бяспечна. А мы перанясемся яшчэ адну кропку. У Варшаве публічная сустрэча з лаўрэатам Нобелеўскай прэміі міру 2002 года Алесем Бяляцкім. Просто цяпер яна адбываецца ў Варшаўскім універсітэце. Толькі папраўлю Юлію, што ў 22-м годзе Бяляцкаму прысудзілі Нобелевскую прэмію. Ты сказала, ў 2002-м. На ёй зараз на гэтай сустрэчы акурат прысутнічае наша журналістка Аліна Скрабунова і перадаем ёй слова. Аліна, калі ласка. Прывітанне, Віталій, прывітанне, Юлія. Так, я зараз знаходжуся у Варшаўскім універсітэце ў адным з карпусоў. І тут ужо як паўгадзіны пачалася сустрэча з заснавальнікам і кіраўніком праваабарончага цэнтру «Вясна», з былым палітвязнем, з нобелеўскім лаўрэатам міра 2022 года Алесем Бяляцкім. Сустрэча пачалася з авацыяў у гонар непасрэдна Алеся Бяляцкага. Яго вітала як беларуская інтэлігенцыя, так і польская, якая сабралася тут у поўнай зале, лекцыйнай зале Варшаўскага універсітэту. І на самом пачатку арганізатары гэтага спаткання, гэта асяродак вывучэння ўсходняй Еўропы пры Варшаўскім універсітэце і беларускі ПЭН, яны падкрэслілі выключнае значэнне спаткання з Алесем Бяляцкім і выключнае значэнне увогуле ролі Алеся Бяляцкага як чалавека, который стаў сімвалам нязломнай барацьбы за свабоду слова, за правы ў Беларусі. Яны таксама падкрэслілі, што гэта будет не проста лекцыя, а што гэта будзе мерапрыемства ў фармаце жывы дыялог, калі усе, хто прыйшоў на спатканне з Алесем Бяляцкім, змогуць задаць яму пытання. І мы скарысталіся гэтай магчымасцю яшчэ да спаткання і запыталі ў Алеся Бяляцкага, які галоўны пасыл будзе яго на сённяшняй сустрэчы. Прапаную яго паслухаць, і разам з Алесем Бяляцкім мы запыталі дырэктара асяродка вывучэння ўсходняй Еўропы Яна Маліцкага, якое значэнне мае сённяшні выступ Алеся Бяляцкага ў Варшаўскім універсітэце. Калі ласка. Было ўжо некалькі паездак, я сустракаўся з беларусамі не толькі і ў Гаазе, у Галандыі, і ў Стакгольме, ў Швецыі, зараз у Нарвегіі, в Осло. Зараз, калі ў Варшаве, то я з удзячнасцю прыняў гэтую прапанову ад Варшаўскага універсітэта, ад беларускага ПЭН-цэнтра, і разам з праваабарончым цэнтрам «Весна» мы арганізуем гэту сустрэчу, маючы на ўвазе, што весне 30 гадоў. Вось эта сустрэча прысвечана 30-годдзю весны. Размова будзе, вядома, і пра беларускую літаратуру, і пра беларускую турму, і пра лёс беларускіх вязняў, і пра будучыню Беларусі. Chciałbym, aby ci młodzi ludzie mieli
Я хацеў бы, каб маладыя людзі мелі магчымасць спаткацца з кімсьці, хто ў сучасным свеце ў першай чвэрці 21 стагоддзя меў такія цяжкія наступствы. 7 гадоў турмы за тое, што змагаўся за свабоду. Хаця здавалася, што сёння, у 21 стагоддзі, свабоду мае кожны. І перад намі будзе чалавек, які правёў столькі гадоў у турме. І калі я яго запытаў, пра што будзе ягоная прамова, ён адказаў: за свабоду трэба змагацца. Мы працягваем заставацца ў Варшаўскім універсітэце, дзе проста цяпер праходзіць спатканне з нобелеўскім лаўрэатам Алесем Беляцкім. І першае пытанне да Алеся Беляцкага яго агучыла мадэратарка гэтай сустрэчы, кіраўнічка беларускага пэн-цэнтру Тацяна Нядбай. Яно датычылася знішчэння рукапісаў, якое адбываецца ў Беларусі, у турмах і калоніях. Алеся Беляцкі распавёў, што за час свайго перабыцця ў зняволенні ў Беларусі ён сапраўды напісаў некалькі такіх рукапісаў. Спачатку ён яшчэ мог нейкім чынам перадасылаць іх часткамі на волю, праз лісты, напрыклад. Пасля пачатку ўварвання Расіі ва ўкраіну такая магчымасць знікла ў яго і ўсіх астатніх палітычных вязняў. І такім чынам Алесь не змог выратаваць свае рукапісы. У залі знаходзіўся пры гэтым таксама былы палітвязень Максім Знак, і Алесь Беляцкі нагадаў, што Максім Знак за час свайго перабывання ў няволі напісаў 22 кнігі, якія таксама засталіся ў беларускіх турмах і калоніях. І такім чынам ідзе знішчэнне літаратуры беларускай і ціск на беларускіх літаратуразнаўцаў. Тацяна Нядбай таксама нагадала, што за кратамі застаюцца яшчэ вельмі шмат сябраў пэну. Сярод іх Ігар Ілляш, таксама Анджэй Пачобут і іншыя людзі, частка з іх нават не публічная і дагэтуль не прызнаныя палітвязнямі. Ну, а што да Алеся Беляцкага, то гэта ягоная не першая сустрэча з беларусамі Еўропы, як ён сам сказаў, а таксама не апошняя, таму што ўжо хутка, 25 красавіка, адбудзецца сустрэча з беларусамі ў Вільні. Алесь Беляцкі будзе адказваць на пытанні беларусаў у Вільні. За час свайго выхаду на волю, я нагадаю, што Алесь Беляцкі быў вызвалены 13 снежня летась разам з яшчэ 122 палітвязнямі, дзякуючы намаганням амерыканскага боку. І вот за гэты час свайго знаходжання на волі Алесь ужо распачаў актыўную міжнародную дзейнасць. Ён спаткаўся і меў міжнародныя спатканні на высокім узроўні. Напрыклад, у Літве з прэзідэнтам Літвы Гітанасам Наўседам ён абмяркоўваў далейшыя планы па вызваленню беларускіх палітвязняў. Таксама ён меў выступ у Жэневе, у ОАН і размову з верхоўным камісарам па правах чалавека, дзе таксама абмяркоўваў магчымасць вызвалення ўсіх астаўшыхся беларускіх палітвязняў. На гэтым у мяне ўсё. Аліна Скрыбунова з Варшаўскага універсітэту. Вялікі, Аліна, за гэтыя падрабязнасці і за тое, што пабывала на першай публічнай сустрэчы з нобелеўскім лаўрэатам Алесем Беляцкім. Гаспадарства, мы ідзем далей. З канца мінулага тыдня актывізаваліся размовы пра магчымае ўступленне ў расійска-украінскую вайну і беларускага войска. Пачатак дыскусіям даў Уладзімір Зеленскі, калі распавёў пра актыўнае рыхтаванне ў памежнай зоне ў нашай краіне. Пазней у інтэрв'ю украінскім СМІ ён патлумачыў забароны на месенджеры ў Расіі рыхтаваннем да мабілізацыі. Патрэбная яна для новага наступу. Пытанне толькі куды? Уладзімір Зеленскі мяркуе, што Расія рыхтуецца да вялікай мабілізацыі. На гэта, паводле украінскага прэзідэнта, указвае планамерная зачыстка інтэрнэту, што рэалізуецца цяпер Крамлём. Паводле Зеленскага, гэта спроба прадухіліць бунты. Мабілізаваных кінуць або для новай спробы захапіць Украіну, або для выпрабавання 5-го артыкулу НАТО. Варыянт Б для таго, каб менш выдаткаў і менш высілкаў і зрабіць паралельны наступ невялікі туды, дзе можна абмежавацца меншай колькасцю баявых сілаў. Бо тая ці іншая дзяржава, напрыклад, краіны Балтыі, не гатовыя да моцнага супрацьстаяння, бо яны маленькія.
За дзень да гэтага Зеленскі заявіў пра рыхтаванне інфраструктуры ў Беларусі на мяжы з Украінаю. Сярод іншага, там разбудоўваюць дарогі і рыхтуюць артылерыйскія пляцоўкі. Гэта, кажа Зеленскі, сведчыць пра яшчэ адну спробу Расіі ўцягнуць у канфлікт нашу краіну. З гэтай нагоды украінскі лідар загадаў перадаць Лукашэнку перасцярогу і нагадаў пра лёс Мадура. Былы міністр замежных справаў Украіны Дмітрый Кулеба ў аналітычным відэа пацвердзіў, у нашай краіне ідзе планамернае рыхтаванне да вайны. Ці значыць гэта, што Беларусь вось-вось пойдзе ў наступ? На маю думку, не значыць. Лукашенко ліс хітры, ён добра разумее, што якой бы ні была сістэма СПА, калі яны нападуць на Украіну, то будзе адказ. Будзе ляцець багата дронаў і ракетаў, будзе шмат разбурэнняў, гэта не тое, чаго ён хоча. Лукашенко на пачатку года правёў самае маштабнае правяранне боегатовасці беларускага войска і рэгулярна пужае сваіх чыноўнікаў і беларусаў непазбежнаю вайною. Гаспадарства, ў наш эфір завіталі Мікіта Забуга, старшыня часовай вайсковай камісіі беларускай вызваленчай арміі. Пабачце. І Геннадзь Манько, старшыня гэтай камісіі ў пытаннях бяспекі і каардынацыйнай рады. Добрый вечар. Добрый вечар. Гаспадарства, украінскія палітыкі пералічваюць шэраг фактараў, якія, на іх думку, даюць сцвярджаць пра тое, што Беларусь паступова рыхтуе ўсё ж такі да вайну беларускае войска. Што вы думаеце? До меня питание? Давайте так, господару. Ну, добро. Ну, мы слышали все эти выступления, которые были сделаны, заявления и Зеленским, и его бывшим министром иностранных дел Сибигой. Я считаю, что эти все заявления сделаны обоснованно. В принципе, те вещи, которые происходят сейчас на границе, они подтверждаются и съемкой из космоса, и также мониторинговыми группами, потому что на самом деле происходит то, что было объявлено. Вот, кстати, сейчас забыли о многом. В прошлом году было объявлено о формировании новой бригады 37-й сил специальных операций, которая на самом деле, это видно, на сегодняшний день строится городок и уже создан один батальон. Новая Буда на территории бывших пионерских лагерей. То есть, как бы с этой стороны это идет подтверждение, что идет накопление на южном направлении, которое было всегда свободное, там не было. Там были на ротационной такой основе, менялись части из разных бригад, из там 103-й, 38-й, из 5-й бригады несли службу. Сейчас они решили создать готовую бригаду на этом месте. Плюс идет подготовка полностью коммуникаций дорог и площадок для артиллерийских установок. Что это может быть на самом деле? Пока сказать, что там сформирован какой-то ударный кулак, никто не может, этого нет. На самом деле, и даже если соберется группировка 50 тысяч, это недостаточно для того, чтобы нанести какой-то урон или двигаться, условно скажем, на Киев. Потому что, допустим, на Покровском направлении там, и других направлениях группировки, которые противостоят, они составляют по 100, 150, 200 тысяч. Поэтому вот и с этой точки зрения на данный момент это, нет прямой угрозы, скажем так. Но сама подготовка, здесь она такая скрытая как бы комбинация, которая якобы заявляется как ИПСО, как информационно-психологическая специальная операция, но под эту тему все равно формируется. Мы же видим, что готовятся площадки, то есть это может быть востребовано в любое время, в ближайшее время, которое будет там летом. И здесь надо провести еще, я постараюсь коротко закончить, связать эти звенья цепи, которые посещение, допустим, Лукашенко КНДР, который он был, и там подписано соглашение о добрососедстве и дружеских этих отношениях, что позволяет в любой момент привлечь, откуда мы знаем, может быть, летом появятся вот эти спецназовцы 11-го корпуса спецназ там, или 11-й бригады спецназ, которые были задействованы в Курской области, корейские. Раз. Во-вторых, в Корее находится большое количество вооружения и техники, особенно то, что касается боеприпасов именно советских, тех калибров, которые необходимы России в данный момент в войне. И это может быть в любой момент под любой там начинкой перенесено сюда. Поэтому за этим надо наблюдать очень четко. Сама ситуация должна быть под контролем, и я думаю, что основания у украинского руководства есть конкретные. Петр Мікіта, вось акурат украінскія палітыкі звяртаюць увагу на тое, што Кітай і Злучаныя Штаты Амерыкі маглі б паўплываць на Лукашэнку ў гэтым сэнсе, адгаварыць яго ад гэтай авантуры, калі нават будзе Пуцін нейкім чынам налягаць. І гэтыя заявы Зеленскага, гэта як бы частка такой дыпламатычнай бітвы, ці вы пагадзіліся? Глядзіце, у любым выпадку за нас Трамп ці Зеленскі не вызваліць Беларусь. І калі мы все думаем, што
за нас вырашыць, так, вырашыць, але інтарэсаў беларусаў не будзе. І сёння мне здзіўляе, вось, у мяне няма сумневаў, што вайна будзе. То бок, все, хто пройшов бойові дзеянні, хто бачив за ситуацією, хто мінімально має критичний розум, розуміє, що війна буде. Питання тільки коли. І ось сьогодні наші лідери запрошують нас, там, чекають, кажуть, що Лукашенко вже не той, кажуть про круглі столи. Так ось, шановне, ну, по-перше, щоб вас запросили за круглий стол, треба, щоб скончився жидкий стул, нарешті. Тому що 5 років цих лабіринта слов, від якого вже люди стомилися, нарешті треба скончити. Треба брати відказність. Відказність просто, що сьогодні з'являється криміналом, коли наші лідери не кажуть, не готують людей до війни, тому що режим ясно готує. А наші лідери, вони чогось чекають. Ну, як писав Микола Статкевич, чекають, напевно, стати у черзі. І так, а по-вашому, як спадарня Тихановська ці Павла Тушка мусять сказати, хутка війна, мобілізуйтеся так, там. Так, і я вам скажу, вони, по-перше, повинні легалізувати, повинні казати про агульнаціональний супротив. Як унутрі Білорусі, так і звонку, так і діаспори. Тому що унутрі люди знаходяться у ГУЛАГі, вони чекають від нас конкретних діянь. Розумієте? А який може бути супротив у тоталітарній системі, яку вибудував Лукашенко за останні 5 років? Ну, історія веде шмат прикладів. Ці, може, гэта больш сігнал для добраахвотнікаў, што магчымы пачатак вызвольнага руху? Добраахвотнікі і так ведаюць, што рабіць, разумееце? Нам не хапае пэўнай легалізацыі нашага супраціву, легалізацыі беларускай вызвольнай арміі, шмат кропак, які мы павінны прайсці. Я вельмі ўдзячны і палку Каліноўскага, частка якой я з'яўляюся, і 15-14 хлопцам, і падроздзелу ТУР, і Белполу, і кіберпартызанам, якія разумеюць, што без сілы не будзе волі. Разумееце? Сёння 65 краін наўкосна або прама удзельнічаюць у вайне. А мы ўсё кажам пра посвідкі, пра віды на жыхарства, пра візы. Гэта зразумела, гэта вельмі важна, асабліва Коордынацыйнай радзе. Але, разумееце, калі пачнецца вайна, мы будзем думаць пра каністры з бензінам, як давесці з кропкі А ў кропку Б нашых, без навігацыі нашых радню нашу. Нас апусцяць на першую піраміду Маслоў. Таму яшчэ раз кажу, прыступным з'яўляецца не папярэджваць беларусаў пра гэта і не рыхтаваць нацыянальны супраціў. Украінскія палітыкі кажуць пра тое, што Лукашенко вельмі добра разумее, што калі ён уцягнецца ў вайну супраць Украіны, то ўся інфраструктура ў Беларусі будзе знішчаная ў бліжэйшыя проста суткі. Ці ён ввогуле можа пад нейкім ціскам з боку Крамля пачаць такую вайсковую аперацыю, улічваючы гэтыя фактары? Так, вопрос понятный. Я думаю, что Лукашенко, мы уже наблюдаем это 30 лет, нам все понятна его позиция. Его позиция играть в две стороны одним и тем же движением. Вот сегодня вот это движение, которое он делает по поводу усиления украинской границы, этого направления, здесь понятно, что первый вопрос решается для Москвы, он делает для того, чтобы создать напряжение на этом направлении. Украина вынуждена удерживать на сегодняшний день больше 120 тысяч своих сил, которые ей нужны были, может быть, как раз на юго-восточном направлении. То есть за счет того, что вот эти здесь и постоянно идет раздергивание вдоль границы со стороны белорусского государства, это сковывает определенные силы украинские. Это раз. Этим самым он показывает, строя эти площадки и дороги, он показывает России, что я с вами, я ваш, мы тут союзное государство, у нас общая армия и все прочее. Его диапазон очень сужен, с 2020 года сузился до минимальных вообще там каких-то люфтов, колебаний. Поэтому это 100% марионеточное сейчас управление идет из Москвы. И все эти движения, которые сейчас проходили, встреча в Калининграде, куда прилетал Нарышкин и прилетал Цертель наш, это все продолжение вот этой истории. Это такое ИПСО, подготовка и раздергивание как раз и НАТО, и Украину в общей сложности. А с другой стороны, вот одна он действует, это для России показывает, что я готов тут с вами быть, а вторая он работает
наоборот на западное сообщество и на НАТО, показывая, что смотрите, я делаю, но предложите мне что-то, может, я не буду этого делать. То есть он опять вот это вот баланс его, он пытается, но это опасная игра. Он доиграется до того, что даже подготавливая эти площадки, усиливая строя эту бригаду, завтра ему просто возьмут за пуговицу и создадут такие условия, что он не сможет сделать ничего. Поэтому вот эти заявления, которые сейчас были на встрече с военнослужащими, которые он делал там с генеральным штабом, делал эти прямые там замечания, угрожал им там, не верит им, и надо подготовить, война, вы должны подготовить наших солдат, чтобы они могли выжить. Это уже поменялась риторика, и она опасная, потому что уже, когда ты заиграешься в этом, уже завтра, может быть, назад пути нет. Когда тебе придет команда завтра или мимо тебя, но твоим представителям вооруженных сил, которые половина выпускники Генштаба российского, поэтому здесь такая история очень опасная и легко может просто переключиться. Поэтому не реагировать никак нельзя. Я поддержу своего коллегу в том, что если с той стороны идет подготовка, если само движение в мире сейчас показывает, Иран, вот все события, которые происходят, они полностью, мир сошел с ума. Вот эти зигзаги политики, изменяющиеся в течение дня, часов, прямо одно сделал заявление Трамп, руководитель мощнейшего государства, второе, вот эти решения это такие зигзаги, которые, у нас просто может произойти вот таким раз, и завтра мы уже проснулись в другом положении. Точно так же, как в 22 году никто не ждал, и 24 февраля я наблюдал в 5 утра и сказал своей жене, все, полетели ракеты. Поэтому все может быть, и надо быть к этому готовым. Так, глядзячы нават на тэрміны будаўніцтва гэтых памежных заставаў і дарог, бачна, што это 30-й год, напрыклад, што гэта не хуткая перспектыва, і хутчэй за ўсё Лукашенко сапраўды гуляецца з Крамлём, паказваючы, што вось я штосьці раблю, рыхтую краіну да вайны. Можа быць, ён у пэўным сэнсе сам разумее, што гэта кропка незваротная, калі ён уступіць у вайну для яго самога, але ж сыходзячы з заяваў Владзіміра Зеленскага, які сцвярджае, што зараз блакіроўкі інтэрнэту, якія мы назіраем у Расіі, могуць сведчыць пра мабілізацыю маштабную. То не азначае, што Пуцін будзе націскаць на Лукашэнку ўжо цяпер і што планы адкрыцця, напрыклад, другога фронту непасрэдна неўзабаве здарацца. Глядзіце, шановная, просто мы трошку... Лукашенко ўжо не суб'ектен. Вот калі вы глядзелі рэпартаж, калі ён там адчыхвосціў палкоўнікаў, старэйшых афіцэраў, падпалкоўнікаў, нават было бачна іх сарказм. Вот вы паглядзіце на камеру, было бачна, гавары, разумееце? І ў гэтай ўсей сітуацыі наша задача паказаць вось гэтым палкоўнікам, генералам, якія засталіся верныя прысягі беларускай нацыі, што ёсць альтэрнатыва. Разумеете, что есть альтернатива национальной армии, что коли ў час Че Россия захочет их зманкуртить, заставить воевать за имперскую их пыху, у их будет вариант. У их будут социальные гаранты у той же Украине, коли яны перейдут на бок света. Разумеете? Тому вось, что самое главное. Лукашенко — это коллаборант. У Беларуси? Что вы маете на увазі? Ці змогуць яны прыняць бок, напрыклад, вольны і супрацьстаяць расійскай? Гісторыя паказвае, што як толькі пачынаецца ось эта манкуртизацыя і ёсць варыянты ўжо сёння мець рэкрутацыйныя цэнтры, напрыклад, на той же тэрыторыі Украіны. Не, так ўсё трэба. 800 мільярдаў на сённяшні дзень. Чалавек, які разумее, от у нас з Украінай ўсё супадае. Ім трэба вызваляць краіну, і нам трэба вызваляць краіну. Вот з усімі генералами, якія размаўляў украінскай, яны ўсё разумеюць. Просто да банкавай зараз гэта трошку не даходзіць. У іх, разумееце, яны абрузаюць хвасты. Але сёння мы ім тлумачым, што, глядзіце, белорусы не маюць імперскай пыхі. Мы самі перажываем, мы разумеем, што эта вайна несправедлівая. І вайскоўцам, праваахоўным органам трэба паказаць альтэрнатыву. І вот сёння нашыя палітыкі павінны гэтым займацца. Не ехаць в Украіну, не расказваць пра гэтыя посведкі. Украіне не цікава посведкі. Краіна, якая 12 год воюе, ёй трэба чалавечы ресурс. Сёння у нас ёсць чалавечы ресурс, вельмі маральна і настроены, мативіраваны. Куды нам бегчы? Куды нам бегчы? У Чехію? Калі адбудзецца гэта ўсё? І ці ідэ спадара Нівонкі ў Сурвілу ў Канаду?
Сёння трэба думаць за заўтра, разумееце? А не думаць, як быць у фокусе, збіраць лайкі і гэтак далей. Гэта, яшчэ раз кажу, гэта крымінальная дзейнасць, калі мы сёння не кажам пра вайну. Калі мы рэжым гатуецца да вайны, мы не гатуемся. У нас, чтобы вы разумели, толькі з вышых 2020 года больш за 200 тысяч чалавек, якія маюць вайсковую спецыяльнасць. Мы сёння можем пры пэўнай легалізацыі той же самой БВА арганізаваць некалькі брыгад. Як яны пісалі, што ўжо 3 брыгады існуе, у нас ёсць для гэтага магчымасці. Нам трэба абучаць людзей. Я призываю людей, пассіянараў, беларусаў, патрыётаў, не бойцеся, едьце в Украіну, записывайтеся ў розныя падроздзелы, 15-14, у ТУР, ёсць шмат тылавых служб. Трэба атрымоўваць вайсковыя спецыяльнасці. Без сілы не будзе воля. Дзякуй. Спадар Геннадзь, калі коротка, беларускія ж добраахвотнікі бароняць Украіну у выпадку такой вось агрэсіі расійскай, магчымай, в прынцыпе, эскалацыі, ці Украіна можа быць гатовая таксама дапамогчы беларусам здабыць, вызваліць Беларусь ад расійскай навалы? Я думаю, что если будут развития вот такие, о которых мы говорим, трагические, если будет вовлечена Беларусь в это, я уверен, что, я, во-первых, считаю, что мы вообще на грани находимся этого события. И если Беларусь будет вовлечена, то однозначно здесь включится и Евросоюз, и Украина в первую очередь. И есть все законные основания работать по этим целям, с территории которых это уже прилетало и может прилетать. И еще маленький нюанс добавлю, я извиняюсь. Самое главное, что происходит, что Лукашенко, он уже сбитый летчик по большому. Он уже говорит, я не знаю, что делать, что эти там большие мира сего придумают. Его задача выживать любым способом. Он сделал для себя все правильно. Он решил свою власть, он 31 год ее удерживает, а все остальные опричники он чуть-чуть им раздает, и они там подкусывают вот этих белорусов сбоку, и там цоп-цб, кого посадили, кого выпустили, создали такие условия. Ситуация сама уже напряжена, и изменить ее невозможно. За эти 5 лет, которые мы находимся, уже в изгнании выехали, большинство там после 2020 года, любви никакой не появилось, ситуации внутри не появилось, давление внутри не снизилось, а обстановка общая, она неизвестно чем закончится. Пока идет все в одну сторону, и тем более, если он запел эти песни уже в открытую, знаете, что когда возьмем это общее, когда на стене висит ружье, то он обязательно выстрелит. Такі прагноз наших экспертаў, і зрэшты з нашым апытаннем 46% амаль палова тых, хто прагаласаваў, лічаць, што Беларусь сапраўды рыхтуецца да вайны. Вам вялікі дзякуй. Нагадаю спадарству, што у нас у студыі былі Геннадзь Манько, старшыня камісіі ў пытаннях бяспекі Коордынацыйнай рады, а таксама Мікіта Забуга, старшыня часовай вайсковай камісіі беларускай вызваленчай арміі. У сеціве з'явіўся рэзанансны допіс, у якім Галіну Мацюшыну, беларускую актывістку ў Бельгіі, абвінавачваюць у магчымых сувязях з расійскімі спецслужбамі і заклікаюць да афіцыйнага разгляду справы. Аўтар сцвярджае, што, цытата, «Не я гэта ўсё рабіў, я толькі выклаў тое, што маеце ў інтэрнэце», і прапануе, цытата, перавесці справу з віртуала ў рэал. У якасці рашэння ён заклікае звярнуцца да офісу Светланы Ціханаўскай з патрабаваннем стварыць спецыяльную камісію. Паводле яго такая камісія, цытата, зможа афіцыйна атрымаць звесткі з паліцыі Латвіі і Эстонії, а таксама дакументы ад СБ Украіны і вынесці свой вырак. Сітуацыю аўтара называе важнай для, цытата, працы над памылкамі у беларускай супольнасці. На фоне гэтых заяў наш корэспандэнт Алесь Сіліч у Бельгіі ўзяў інтэрв'ю Галіны Мацюшынай, каб атрымаць яе адказ на агучанае обвинувачення. Галина, добрый день. У интернете, у социальной сетцы Facebook з'явіўся пост, где автор якого вас вінаваціць у працы на Россию, нават называет вас ледзь не агентом ФСБ. Якая была ваша реакция на гэты пост? Ну, па-першае, я бачыла гэты пост, ён каля здзіўлення і ухмылкі ў мяне нічога не вызывае, але гэта была моя праца. І калі хтосьці пабачыў мае фотаздымкі, то павінен зразумець, гэта моя праца. Што такое моя праца? Больш за 20 год я працую з рознымі нацыянальнымі меншасцямі, якіх в Антверпені каля 180. Гэта адна гісторыя. Хтосьці мне спадабаецца, хтосьці не спадабаецца, але гэта моя праца, якую я раблю прафесійна. Другі накірунак майго жыцця в Антверпені. Я палітычна актыўны
чалавек. Я была дэпутатам у мясцовым парламенце горада Антверпен. І ў той час Антверпен, ён был гарадом-пабрацімам Санкт-Петербургам і Масквой. І ў гэтым накірунку была шмат работы дэпутатаў, адной з якіх была я, і таму гэта не можа вызываць ніякага здзіўлення. Наш сённяшні прэм'ер-міністр Бард Вевер падтрымлівае Беларусь, але ў той час, калі ён быў бургамістрам, ён таксама з'яўлялся на такіх фота, яго можна было знайсці, і больш таго, ён і ездзіў і ў Маскву, і Санкт-Петербург. Гэта была праца людзей, якія клапоцяцца о сваёй краіне Бельгіі, і якія сёння з пачатку паўнамаштабнай вайны разарвалі ўсе стасункі з гарадамі-пабрацімамі. Галина, вы меня сегодня запросили такое невеличкое автоподорожжа. Скажите, калі ласка, распавядзіце нашим гледачам, куды мы зараз едем. Мы зараз с вами едем на мітинг, які з пачатку поўнамаштабнай вайны арганізуе украінская дыаспара, у том ліку арганізацый, якія я падтрымліваю шмат гадоў і з якімі я маю і прафесійныя стасункі, і сяброўскія стасункі, арганізуе штодзённы мітинг. Мы робім гэты мітынг разам, каб падтрымліваць Украіну. Гэта наша дапамога, это гуманітарная дапамога, інфармацыйная падтрымка, гэта наша салідарнасць. За час паўнамаштабнай вайны мы сабралі фінансавай дапамогі на мітынгах, на розных мерапрыемствах у Антверпена, у кафе, у тым ліку кафе незалежнасці, таксама у нас вельмі такі падмурак, які збірае фінансавыя сродкі, каля 1 мільёна еўра, якія адрасна былі направлены на ЗСУ, на падтрымку грамадзянскага насельніцтва в Украіне і на розныя ініцыятывы в Украіне. І я вельмі ганаруся тым, што я ёсць частка гэтай салідарнасці, якую буду рабіць і далей, буду актыўнай, буду заставацца, буду падтрымліваць Украіну да нашай перамогі. Галина, наколькі я ведаю, вы працуеце валанцёрам у групе Ігора Вітэнкі. Можете больш падрабязна пра гэта распавесці? С пачатку паўнамаштабнай вайны я являюсь валанцерам місіі Ігоря Вітэнка. Гэта бельгійска-украінская місія, яка падтрымлівае ЗСУ і грамадзянскае насельніцтва Украіны. За час паўнамаштабнай вайны мы доставили в Украину больше, чем 150 машин хуткой допомоги, каля 100 фур с гуманитарной допомогой. Так само мы заняты социальными, политическими проектами. И за час полномасштабной войны я была 7 раз с гуманитарным конвоем в Украину. Маё волонтерство в нашей группе бельгійцы, а организатор гэта украинец, які шмат год жыве у Бельгии, и это Игорь Вітэнка, лекарь. Спочатку моего волонтерства в миссии я много распавядала про белорусских добраахвотников, про те репрессии, які штодзённа у нас в Беларуси. И гэта мотивировало миссию Игоря Вітэнка, и мы стали допомагать полку Каўтуся Каліновскага. За весь час мы привезли им 3 автомобиля, так само старлінки, дроны и другая гуманитарная допомога. Гэты прапор, який я трымаю в руках,
я атрымала ад камандзіра тагдашняга палка Кастуся Каліковскага Павла Шурмея. Я ганаруся тым, што я актывіст і валанцер місіі Ігоря Вітенка. Таксама я хочу распавесці пра місію Ігоря Вітенка. Гэта наш прапар. За всіма героями, які загинули в цій війні. Гэта наш прапар, дзе подпісы тых, куды мы завазілі нашыя машыны. Гэта маленькая частка таго, што мы зрабілі і што відавочна. Вы уже другі раз удзельнічаеце ў выбарах у коаардынацыйную раду. Распавядзіце, калі ласка, пра вашу матывацыю. Моя мотивация такая звычайная, як і других, побудовать такую пляцоўку, где можем объединяться, обмерковать и будовать стратегию, будовать документы, некие документы, проекты документов, которые помогут нам у будущем побудовать новую Беларусь. Так само, что я хотела бы заважить, для нас вельми важно, как мы учились один с одним коммуницировать и вчыцца палітычнай культуры, якая на сёння, на жаль, адсутнічае ў беларускам асяроддзі. Замест того, чтобы нам об'яднацца, зачастую мы опускаемся до ўзроўня якіх-то сварак, якія публічныя, і гэта не дапамагае нам змагацца з ворагам, які ў нас сёння адзіны. Гэта Лукашенко дыктатура, гэта Путин, і як бы мне хочется таксама, чтобы мы об'ядналися ў нашай падтрымкі ўкраіне. І той захад, які сьогодні ёсць, я думаю, супраць мяне, это моя думка, что супраць того листа і Об'єднаної громадянської партії, Об'єднаної громадянської платформи. Але ми моцні, наша команда професійна, і я бачу, що в списі тих кожны унікальний. А ці не лічыце вы, што само з'яўленне такога допісу звязана з вашым рашэннем у другі раз удзельнічаць у выбарах коаардынацыйную раду? Маё меркаванне, што так. Таму што нікога не хвалявала маё жыццё. Все 10-годдзя, 20-годдзя і уже мой час з 99 до 30-годдзя ніколі не хвалявала нікога. А зараз, калі я з'явілася ў спісе ад Об'єднаної громадянської партії, Об'єднаної громадянської платформи, то гэта задае пытанне, чаму гэта адбылося ў гэты час, якія мэты і накірункі таго, щоб все гэта зрабіць публічным. І таму у меня возникают пытанні, ці не направлена гэта на тое, чтобы імідж гэтага спіса, каб было пытанне, і каб гэта циркулировала фейковая і лживая інфармацыя на Фейсбуке і других социальных медиа. Пераходзім да нашай традыцыйнай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім супольна з выданнем БГ Медыа. І адразу гісторыя з Віцебска, якая літаральна разрывае сэрца. Пачалося ўсё з тык-ток-звароту 72-гадовай пенсіянеркі Зінаіды Шуманскай. На відэа пажылая жанчына, заслужаная настаўніца, 40-гадовым стажам стаіць ля вогнішча, каб сугрэцца. За першыя сотні ролік набраў больш за 500 000 праглядаў і 800 каментараў. Наш дом строился, сосед построил одно, вырезав половину блокированного дома, построив одно здание 180 квадратных метров, второе 170 квадратных метров, нанеся ущерб нашему жилью, в частности отопительным приборам, отключил нам воду. Сейчас же отключил мне свет. Зінаіда сцвярджае, што іх з суседкай, пенсіянеркай, літаральна цягаюць па судах, спрабуючы прымусіць узаконіць пабудовы суседа, якія наносяць шкоду іхнаму жытлу. Выявілася, што гісторыя цягнецца ўжо 10 гадоў. Выданне «Віцебскі кур'ер» пачало асвятляць канфлікт на вуліцы Ленінградскай яшчэ ў 2016-м. Пенсіянеры гадамі пішуць скаргі ў адміністрацыю раёну і пракуратуру, але атрымлівалі толькі фармальныя адпіскі. Улады прызнавалі пабудовы незаконнымі, але нават нягледзячы на гады,
агалоскі ў СМІ, праблема не вырашалася, а сусед працягвае сваю будоўлю, у ягоных планах паркоўка і вольер для сабак. Не пакідаем віцебскага рэгіёну, а пакуль праўладныя медыа рапартавалі пра поспехі рэспубліканскага суботніку, жыхар Полацкага раёну паказаў сапраўдную чысціню беларускіх лясоў. У лесе побач са сваёй вёскай мужчына знайшоў звалку будаўнічага смецця. Вот такая у нас дичь происходит в деревне. Прям в кустах выкидывают строительный мусор. Хотя у нас в деревне стоит мусорный контейнер, который вывозят. Тут вот какая-то куча непонятная. Вон там еще дальше еще одна куча. Аўтар пацікавіўся, каму тэлефанаваць і пісаць, каб прыехалі і знайшлі тых, хто выкідае смецце. Падобна на тое, што ягоны ролік заўважыла мясцовая раёнка «Полацкі веснік». Тыя апублікавалі сваё відэа, у якім паказалі яшчэ больш звалак смецця ўжо на берагах Дзвіны, Палаты і Бельчанкі. Прытым вінавацяць у смецці саміх гараджанаў, а тыя ў каментарах просяць паставіць больш сметніцаў. Вось толькі ці дапамогуць яны захоўваць чысціню. Жыхарка вёскі Здудзічы ў Светлагорскім раёне Гомельскай вобласці паскардзілася на траншею, якую вырылі і пакінулі працаўнікі водаканалу. Ад плато да ямы каля 2 метраў, асабліва складана пажылым людзям. Аўтарка роліку паказала, як ейны бацька, інвалід другой групы, трымаецца за плот, каб не зваліцца ў яму. За першыя сотні відэа набрала больш за 118 тысяч праглядаў і 60 каментароў. Беларусы пад відэа напісалі, што аўтарка прыдумала праблему на роўным месцы. На іхную думку, трэба дзякаваць водаканалу, што ён штосьці робіць, а нязручнасці можна і перацярпець. На сайце раённай газеты «Светлагорскія навіны» няма інфармацыі, якія менавіта працы праводзяць і колькі яны будуць трываць. Ну што ж, калі ў каментарах ўсё ж такі падтрымалі водаканал, можна зрабіць вывад, што водаканал не выконвае свае функцыі ў праблемных сітуацыях шмат у якіх рэгіёнах Беларусі. Толькі так напрашваецца. Так, такія вынікі. Спадарства, гэта ўсё ў студыі Белсат. Дзякуем за вашу увагу, актыўнасць у часе трансляцыі і каментары. Для вас працаваў Віталь Бабін, Юлія Лабанова. Да сустрэчы. Пакуль.